12 снежня гістарычным факультэтам сумесна з пасольствам Рэспублікі Францыя ў Рэспубліцы Беларусь быў праведзены міжнародны навуковы круглы стол 100 гадоў з дня сканчэння першай сусветнай вайны. Як падкрэсліў намеснік дэкана кандыдат гістарычных навук Андрэй Аркадзевіч Прохараў, асноўнай ідэяй форума з'яўлялася прадстаўленне першай сусветнай вайны праз геаграфічную перспектыву ўсходняга фронту. Месца ўсходняга фронту ў стратэгіях французскай і нямецкага бакоў. Гістарычная спадчына першай сусветнай вайны. Адносіны французскага ўраду да нацыянальных рухаў і стварэння новых дзяржаў у цэнтральнай і ўсходняй Еўропе. Ролі Версальскай мірнай дамовы і яе ўплыў на лёс беларускіх зямель. Менавіта такія праблемы абмяркоўвалі даследчыкі ў межах дадзенага навуковага круглага стала. З прывітальным словам выступіў першы дарадца пасольства Рэспублікі Францыі ў Рэспубліцы Беларусь Александр Піке. Падчас круглага стала прагучала 4 даклады. Член навуковага савета французскай місіі святкавання Фредэрык Гілтон распавёў пра месца Расіі ў французскай і нямецкай ваенных стратэгіях. Доктар гістарычных навук, профессор гістарычнага факультэта Беларускага дзяржаўнага ўніверсітэта Вячаслаў Іванавіч Мінькоўскі закрануў праблему станаўлення беларускай дзяржаўнасці ў гады першай сусветнай вайны. Кандыдат гістарычных навук, дацэнт гістарычнага факультэта Маскоўскага дзяржаўнага ўніверсітэта Вольга Ігравна Агансон выступіла з паведамленнем «Першая сусветная вайна і фарміраванне новага рэгіянальнага парадку на Балканах. Узрастанне ролі малых краін». Кандыдат гістарычных навук, дацэнт гістарычнага факультэта БДУ Вера Васильевна Сергеенкова прадставіла праект, прысвечаны першай сусветнай вайне, які ўтрымлівае ў сабе дыдактычныя і факталагічныя матэрыялы, прызначаныя для выкладчыкаў і студэнтаў. Удзельнікамі круглага стала было падкрэслена, што такія мерапрыемствы адыгрываюць значную ролю ў захаванні памяці пра падзеі першай сусветнай вайны.